Значыць, што мне можна колькі заўгодна на вуліцу бегаць і нават рукавічкі не надзяваць. Не, ты ж яшчэ вельмі маленькі, і я не дазваляю табе многа бегаць і без рукавічак нават носу за парог не паказваць. А тады я проста па пакою буду бегаць. А яшчэ лепей давай разам у даганялкі пагуляем. Ну давай, толькі я спачатку табе рэцэпт выпішу. Ну, а во што? Які рэцэпт? Я ж здаровы. Рэцэпт на вітаміны. Ага, а ты мне лепш рэцэпт на цукеркі выпішы. Добра, тады выпішу на вітаміны і цукеркі. Яначка, даганяй. Што, мы ўжо гуляем у даганялкі? Ага. А вось вазьму і мігам цябе даганю. Паспрабуй, паспрабуй. Привет, Таня! Ой, стойце! Дагнаў, дагнаў, Гэта я дагнаў. цябе злавіла. Супыніцеся, кажу! Ой, прывітанне. Прывітанне, Паліначка. Прывітанне, прывітанне. А, прабач, мы цябе не заўважылі. Мгм. Не заўважылі яны. Вы мяне ледзь з ног не збілі. А куды гэта ты сабралася? У падарожжа? Збіралася ў падарожжа, але падарожжа прыйдзецца адмяніць. Чаму, нянечка? Не трэба нічога адмяняць. Ты ж прапусціш столькі ўсяго цікавага. Ого. Прыйдзецца, прыйдзецца. Я думала, што вы ў мяне дарослыя, а вы яшчэ такія малыя. Нянечка, Паліначка, ты адпраўляйся ў падарожжа, адпраўляйся. А мы будзем дарослымі перад дарослымі. І самі ў калыханцы справімся. Ага. Ну я нават не ведаю. Ну калі паспяшаюся, магу паспець ці лепш застацца. Паспець, паспець, мы самі пасядзім. Але памятайце, што вы сапраўды дарослыя. О, Буслік, ага. мы Палінцы абяцалі, будзь паслухмяным і слухайся мяне. Ага. Не, давай лепш ты мяне слухайся. Я старэйшая, ты слухайся. А чаму, Яначка, ты ўвесь час камандуеш? Гэта ты мне ўвесь час нешта загадваеш. Ой, ой. Ой, чуеш, там нехта ёсць. Табе падалося. Ладно, за шырмай нехта сказаў хе-хе. Ну давай паглядзім, хто там хаваецца. Давай. Ой, Кто там? Чаму меня не Палінку адпусцілі? Яна выратавала б нас ад таго, хто схаваўся ў пакоі. Буслік, а можа давай самі гэтага апчхі напужаем? А, не, Яначка, ты пужай, а я тут пад сталом пасяджу. Ой, я зараз буду гучна крычаць, каб усе спужаліся. Я таксама! Што за крык? Што тут за крык? Ой, Паліначка, ты вярнулася! Ой. І як я магла кінуць вас адных, а сама адправіцца ў далёкае падарожжа? Вы ж яшчэ такія малыя. А у нас тут такое, такое. Нехта нас пужаў, і нехта там чхаў. Прызнаюся, гэта была я. Ой, Ты? Вырашыла паглядзець, чым вы без мяне займацца будзеце. А за шырмай чых на цябе напаў. Ага, на мяне чых, а на вас трах. Паліначка, ты ў падарожжа лепш з намі адпраўляйся. І нас надоўга адных не пакідай. Не буду. І я ведаю, чым мы заўтра з вамі займацца будзем. Ой, і чым? Будзем пазбаўляцца ад страху і апчхі, ад пылу. Толькі ты, Паліначка, ад нас ні на крок не адыходзь. Мы думалі, што мы нічога-нічога не баімся, а тут. Добра, мае маленькія, буду разам з вамі. Паліначка, а давай разам які-небудзь мульцік паглядзім. З вялікім задавальненнем. Глядзім, сябры мае. Ой, ну а зараз, мае маленькія, хуценька бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Самі справіцеся? Справімся, не хвалюйся. Цікавых усім сноў. Дабранач, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. дзень, сонны дзень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.